Доброго ранку! Усім салют! Ради вітати вас у нашому доброранку. І смачного ранку всім, хто зараз снідає. Ми ось почали свій ранок со смачного чаю. Сябри, а ви любите почастуватися кубочком духмяного чаю на початку дня? А хто ведає, у яким кутку світу впершиню з'явився чай? Може, у Англії? Я чула, що там заусюди у 5 годин вечора усі збираються за кубочком чаю. І п'ють його обов'язково з молоком. Ой, я більш з цукром люблю, чи з варенням. А я люблю чай з цукерками та печенням. 5 o'clock. Відомий вираз. І добра традиція не тільки випити чаю, але й обміркувати те, що відбулося за день. Лесик, а ви правильно відказали на твоє питання? Ні, чай з'явився на Усході, докладній у Китаї, шмат стагоддів тому. А як він до нас прийшов? Китай же вельми далеко, а ранее ні самолітів, ні тягників не було. Чай вельми загадковий напой. Існує легенда, що однойчі листочки чайного дерева трапили у котел з кипнем. Напевно, ветер їх принес. Міновіто так. І треба ж було здаритися, що такий кипень поспробував один з китайських імператорів. І чи сподобалося йому? Ще як! Імператор попросив кожен день подавати йому напой з листочками чайного дерева. І він частував смачним чаєм усіх своїх сябров. Тільки самих приближених. А рецепт приготування смачного напою тримали у великім секреті і нікому його не розкривали. І як же тоді смачний напой трапив у різні кутки світу? Спочатку китайські імператори дарили самим дорогим гостям листочки чаю. І тільки про шмат стагоддів чай почали продавати у крамах. Тяжко уявити, що колись не ведали, що таке чай. Коли чай з Китаю трапив у Європу, його ніхто не пив так, як зараз. На снідання, у обід і на вечеру. А як же його можна ще пити? Чаєм користалися, як справжніми ліками. І некілька глитків напою виписував доктор тим, хто хворів. І тепер чай лічить своїм любимим напоєм у самих різних країнах світу. І у кожній країні свої традиції чаювання. Сябри, пійте чай з цукром чи без, з варенням або з цукерками на здоров'я. А зараз давайте поглядим мультфільм. А хто жадає, може і мультик глядіть, і чай пити. Аліночка, а що ти робиш? Може, оригамі? Вельми пригожее майстерство. Я спробую проверить, чи атрымаецца скласці один аркуш паперы больш за 7 разоў. А що тут складаного? Маленький лист не атрымаецца скласти, а вось калі ты возьмеш вялікі аркуш, усе складецца. Давай. 5, 6, 7. Усё, больш ніяк не складаецца. Може, лепш узяць маленькую паперку? Спрабавала, але навукова даказана, што один аркуш паперы больш за 7 разоў не складзеш. А вы гэта ведалі? Будзе вольная хвілінка, паспрабуйце праверыць. А яшчэ гэта будзе добрай зарадкай для ваших пальчиков. Толькі не камячце старонкі вашых школьных сшыткаў. Дамовіліся? А хто з вас ведае яшчэ нейкія незвычайныя факты, якія пакуль што не змаглі даказаць навукоўцы? Я такія не магу згадаць. А я ведаю. Тады расказвай хутчэй. Не могу. Гэта яшчэ чаму? Нам так хочацца паслухаць. Ну, я зараз забылася, але абавязкова успомню. Усё з табой зразумела. Кася, не маеш адказу, так і скажы. Не трэба нешта прыдумаць і хітрыць. Добра. Лічыце, што я не ведаю, што прыдумаць. Тады я падзялюся з вами адным вельмі незвычайным фактам, які здзіўляе ўсіх навукоўцаў свету. Што за ён? Расказвай. Оказваецца, качкі вельмі незвычайныя птушкі. О, чаму? Таму што добра плаваюць. Але многія птушкі гэта ўмеюць. Што тут дзіўнага? Уявіце, краканне качак не дае рэха. А ці ведалі вы, што страшны крокодил не умее паказваць язык? Бедненький. Можете подойти до люстерки и показать самому себе язык?
А пасля можаце усміхнуцца. Толькі няхай гэта будзе нашым дабраранкаўскім сакрэтам. А цяпер самы час паглядзець мультфільм. Самый час. Дзяўчынкі, можаце ўявіць, што палова насельнікаў зямлі ніколі не бачыла снегу. Гэта значыць, што яны ні на санках ні разу не каталіся, ні ў снежкі ні разу не гулялі. Атрымліваецца, што так. И ніколі снежинки на долоньку не ловили. Бедненькие. І ніколі не чулі, як хрыпіць снег. А давайте дадим им послухать, як гэта адбываецца. Калі ў мароз прайсціся па пухнатым снезе і прыслухацца, атрымаецца сапраўдная музыка. І чым больш мароз, тым мацней рыпіць снег. Толькі каб паказаць, як рыпіць снег, трэба на вуліцу ісці. А як жа дабраранак? Ёсць у мяне адна ідэя. Вось, соль і цукар я падрыхтаваў. Мы насыпем у мяшэчак цукру, а потым столькі ж солі. Палінка, дапамагай. Што гэта ты такое прыдумаў? Хто соль з цукрам змешвае? Зараз пра ўсё даведаецеся. Палінка, трошкі перамяшай наш салёны цукар. Не, у нас атрымалася цукровая соль. Ну, што далей? Лічыце, што ў нашым мяшэчку снег. Скажы яшчэ, што мы па ім будзем бегаць, а снег пад нагамі рыпець. Мы будзем тут сядзець, а парыпім, быццам на самой справе скачам па снезе. Палінка, паспрабуй. Чуеце? Жыхары спякотных краін могуць зрабіць сабе такую цацку і ўяўляць, што яны прагульваюцца па халодным снезе. Раней, калі не было камп'ютараў, такім спосабам карысталіся ў кіно. Менавіта так стваралі зімовыя гукі. Здорава як! Сябры, толькі калі вы захочаце паўтарыць наш эксперымент, калі ласка, спытайце дазволу ў сваіх бацькоў. А яшчэ лепш, зрабіце гэта разам з бацькамі. І спытайцеся ў дарослых, якія яшчэ гукі прыроды можна стварыць у хатніх умовах. Можа атрымацца цудоўная гульня. А зараз самы час паглядзець працяг мультфільма. Сядайце утульней. Улетку адпачываюць, а ўзімку дзяцей катаюць. Хто ведае адказ на загадку? Адказвайце, сябры! Усе здагадаліся, што гэта санкі. Добра, тады прапаную больш складаную загадку. Па сцяжынцы па дарозе бегчы я ў іх не ў змозе і па снезе не ідуць. Лёд убачаць і лятуць. Усе здагадаліся? Гэта загадка якраз пра мяне. Адказ зайка? Не, я думаю, што адказ канькі. А хто з вас, сябры, умее на каньках катаць? Я! Сябры, а хто не умее, паспрабуйце, вам гэта спадабаецца. Вучыцеся самі і вучыце катацца сваіх сяброў. Толькі шчочкі і носікі беражыце ад марозу. Падчас зімовых забаў час ідзе непрыкметна. Здаецца, усяго некалькі хвілін на вуліцы быў, а на самой справе некалькі гадзін. Сёння апранайцеся цяплей і будьце ў самым цудоўным настроі. Новых ведаў вам. І самых-самых добрых сяброў. І давайте дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды зранку, У нашым